Ён заўжды быў такі чалавек, які сцягнуўся да справядлівасці, як бы меркаваў, што чалавек павінны быць свабодны, абаронены як бы ў сваіх правах. Ось, быў за праўду заўжды, як бы заўжды ён ёсць за праўду, як бы змагаўся і хацеў зрабіць людзям лепей, як бы дапамагаць ва ўсім паболей. Таму я бы з часам ўсё больш-больш гэтаму развіваўся, вось пасля як бы стаў больш увагу надаваць, ось калі пераходзіў з інжынернай працы да прафсаюзнай, больш увагі надаваць як бы прафсаюзнай грамадскай дзейнасці. Стаў больш актыўным я бы ў гэтым плане. Шукаю нешта новае, штосьці больш каб удасканаліцца да перфекцыяніста, цягнецца да дасканаласці больш, да нейкіх ідэалаў, як бы і чалавечых і наогул. Вось, я атрымаў юрыдычную адукацыю у свой час, таксама калі трэба было займацца прафсаюзнай дзейнасцю, каб гэта рабіць як бы больш прафесійна, пайшоў навучацца у свой час, скончыў медсо таксама. Таксама як бы на завочна там навучаўся. У свой час, то есть працаваў, навучаўся, ну, у сталому веку нават было. Я б не сказаў, што там развіццё, жыццё шыкавалі дужа. Было вельмі складана, асабліва там калі я быў маленькі, 90-е годы там і 2000-е годы было таксама даволі складана. Ось і з працай было бацькову складана, таму што пасля развалу як бы прамысловасць наша радыёэлектронная прыйшла ў заняпад патрошку і зараз раздавальваецца ўжо дашчэ за патрошку таксама. То бок, ну, не было такога, каб там жылі ў вялікім дастатку. Ну, кватэра, якую вось зараз я жыву, які бацькі жывуць, гэта тое, то, што засталося ў спадчыну фактычна ад дзядулі. Машына, якой я ездзіў апошнім часам, таксама якая, там ёсць не старэйшая за мяне, таксама дзядулі, знаеш, і такой бацька ездзіў з маці, таксама там апошні, буквально апошні там некалькі гадоў яны там здолелі накапіць за ўсё жыццё на новы самаходзік сябе, ўсё там марылі аб гэтым. Вось яшчэ там нейкія дзядуліны грошы прыкладаліся, якія да яго яшчэ засталіся. Працаваў бацька сумленна, ніколі нічога не краў, не браў, я б разлічваў заўжды на сябе, імкнуўся ўсім дапамагаць і сям'і, і родным, і блізкім, як бы сам па дапамогу наогул звяртаўся рэдка да каго. Вось, быў, ну, такі, на сябе больш усё цягнуў. Не любіў, каб там звяртацца да кагосьці, там калі ўжо зусім прыперла, там зусім трэба, тады да ўжо. А так ўсё намагаўся рабіць сам. І таму як ўсё, што ў нас ёсць у хаце, і на лецішы, там і пасаджана, як бы, бо ўсё яго праца фактычна.